Отца и Сына и Духа Святого. Амин. Пан с вами. И с Духом Твоим. У літургії ми починаємо сьогодні адзначаць свята Хросту Пана, узгадваць, што калі Езус хрысціўся, раскрыліся нябёсы, Дух Божий, як голуб, сышоў на Хрыста і прагучаў голас Бога Айца: «Гэта Сын мой умілаваны, якога я упадабаў». Ахвяра святой імшы складаецца ў наступных інтэнцыях. Просім Божага благаслаўлення і здароўя для Мікалая з нагоды дня нараджэння і Валянціны, за памерлую Браніславу і ўсіх памерлых сям'і Дубіцкіх, за памерлую Еву ў другую гадавіну пасля смерці і ўсіх памерлых сям'і Янкоўскіх. А каб мы маглі годна скласці на свяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, силя великой хвалы Твоей. Молим Божа, молотару небесный, Божа, Ойче всемогутный, Пане, Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Божа, Марагу Божий, Сыне Айца, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, які сидиш праворуч Отця. Смилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим ухвалили Бога Отця. Амен. Молимся. Боже, Твой Сын одинородный прийшов на свет у чоловічым теле. Дай просим, каб збаўца, што знешне быў да нас падобны, унутрана перамяніў нас, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амин.
Читання книги пророка Ісаї. Засмагле, усе ідіть до водаў, і вы, якія не маеце срэбра, ідзіце. Ідзіце купляйце без срэбра і без платы віно і малако. Навошта вы адважваеце срэбра за тое, што не ёсць хлебам, а працу сваю за тое, чым нельга насыціцца? Слухайце уважліва мяне і спажывайце дабро, і няхай душа ваша нацешыцца тукам. Схіліце вуха сваё і прыйдзіце да мяне, паслухайце, і жыць будзе душа ваша. І дам вам запавет вечны, нязменныя ласкі для Давіда. Вось я ўчыніў яго для народаў сведкам, правадыром, настаўнікам для народаў. Вось ты паклічаш народ, якога не ведаў, і народы, якія не ведалі цябе, пабягуць да цябе, дзеля Пана Бога твайго і святога Ізраіля, бо ён уславіў цябе. Шукайце Пана, пакуль ён дазваляе знайсці сябе. Клічце яго, пакуль ён блізка. Няхай бязбожны пакіне шлях свой, а чалавек беззаконны свае намеры. Няхай вернецца да Пана, і ён змілуецца над ім, да Бога нашага, бо ён шчодры на прабачэнне. Бо мае думкі – гэта не вашыя думкі, і вашыя шляхі не мае шляхі, гаворыць Пан. Бо як нябёсы ўзвышаюцца над зямлёю, так шляхі мае над шляхамі вашымі, і думкі мае над думкамі вашымі. Падобна як дождж і снег падае з неба, і туды не вяртаецца, але поіць зямлю і робіць яе урадлівай. Яна родзіць і прыносіць плён сейбіту, і хлеб для таго, хто есць. Так і слова маё, якое выходзіць з вуснаў маіх, не вернецца да мяне без плёну, пакуль не споўніць тое, што я хацеў, і з поспехам дасягне таго, дзеля чаго я паслаў яго. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Благослови, душа моя погана, благослови, душа моя погана. Пане Боже мой, Ты вельми великий, Ты апрануўся ў велічы красу, Ты ахінуўся святлом, быццам шатай, нябёсы распасцёр, як палотны шатра. Благослови, душа моя погана, шатры свои Ты поставил над водами, робишь хмарой своей колесницей. Ты ходишь на крылах ветров, чинишь ветры своими посланцами, а слуга Твой палаючий огонь. Благослови, душа моя погана, неслічоныя, Пані, Твоей справы. Усё Ты мудро стварыў, зямля напоўнілася Твоими стварэннямі. Вось распасцёрлася шырокае і вялікае мора, у ім безліч паўзуноў, жывёлаў малых і вялікіх. Благослови, душа моя погана, усе яны чакаюць, што Ты дасі мне ісці ў свой час. Калі даеш ім, яны падбіраюць, калі раскрываеш руку сваю, яны насычаюцца добром. Благослови, душа моя погана, яны палохаюцца, калі Ты хаваеш аблічча сваё. Ты забіраеш іхні дух, і яны гінуць і вяртаюцца ў свой пыл. Ты пасылаеш свайго духа, і паўстаюць яны,
Читание первого послания святого апостола Яна. Умилованное, кожный, кто верит, что Иисус есть Мессия, от Бога народженый, и кожный, кто любит того, кто народил, любить и народженного Пана, и народженного от Его. Вот им познаем, что мы любим детей Божьих, коли любим Бога и выполняем заповеди Его. Бо любовь до Бога есть у тым, как мы выполняли Его заповеди, а заповеди Его не являются тяжкими, бо все, что народжено от Бога, перемагает свет. И этой перемогой, якая перемогла свет, есть наша вера. Кто ж перемагает свет, коли не той, кто верит, что Иисус есть Сыном Божьим. Иисус Христос прийшов праз воду і кров, і праз Духа, і не тільки праз воду, але праз воду і кров. І Дух свідчить про Його. Бо Дух – гэта правда. Бо троє тих, хто свідчить, Дух і вода, і кров. І гэтыя тры одно. Калі мы приймаємо свідчення людей, то Боже свідчення більше, бо гэта ёсць свідчення Бога, якое Ён дав про Сина Свого. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. І ті мацніші за мені, говорить Ян, і Он буде хрестить вас Духом Святим і огнем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання святого Євангелія поводле Луки. Хвала Тобі, Пані. У той час, калі народ чакаў і калі ўсе разважалі ў сэрцах сваіх пра Яна, ці не Христос ён, Ян адказаў усім: «Я хрышчу вас вадою, але ідзе мацнейшы за мяне, якому я не варты развязаць рамінчык на сандалях яго. Ён будзе хрысціць вас Духом Святым і агнём». І сталася, калі хрысціўся ўвесь народ, і калі Езус, атрымаўшы хрост, маліўся, раскрылася неба, і Дух Святы ў цялесным выглядзе, як голуб, сышоў на яго, і быў голас з неба, які прамовіў: «Ты, сын мой умілаваны, цябе ўпадабаў я». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сёння мы адзначаем свята хросту Пана. Ян Хрысціцель удзяляў хрост на рацэ Ярдан. І першае пытанне, якое ў нас можа ўзнікнуць: мы таксама былі ахрышчаны, і наш хрост змываў з нас першародны грэх. Навошта Христос прыняў хрост? У яго ж не было ніякіх грахоў, ані першароднага, ані якога-небудзь іншага. Але хрост Яна не быў для таго, каб змываць грахі. Хрост Яна меў сімвалічнае, абрадавае, рытуальнае значэнне пакуты, жаданне пакаяння такога, перамены свайго жыцця. Як мы робім у жыцці шмат сімвалічных рэчаў і вітаемся адзін з аднаго, калі молімся, можа, запальваем свечку, прыходзім у касцёл, запальваем свечку, дома вешаем ікону, у касцёле вісіць ікона. Яны з'яўляюцца рэчамі, якія настройваюць нас на адпаведны лад. І вось гэтае акунанне ў ваду
И выход з воды Иордану означало жаданне людей прислухаться до проповеди Яна Хрестителя, які да чаго іх заклікаў. Кайцеся, бо наблизілася валадарства нябеснае. І гэта было прадказанне, прадвесце таго хросту, які прыйдзе пазней, які ўжо зможа замываць грахі. Пра гэта сам гаворыць Ян Хреститель, які кажа: «Я хрышчу вас вадою, але ідзе мацнейшы за мяне. Ён будзе хрысціць вас Духам Святым і агнём». І вось гэта той хрост, якім мы з вамі ахрышчаны, хрышчэнне Духам Святым. Іншая справа, якая ўзнікае пры гэтым, гэта пытанне, ці правільна мы робім, што хрысцім маленькіх дзяцей. Некаторыя кажуць, што лепей, каб яны падраслі, самі рабілі свой выбар. Але мы многія робім выбары за сваіх дзяцей. Калі маленькім дзецям даць волю, яны б абы-як бы апраналіся і хадзілі б зімняй парой па вуліцы і елі б абы што, часцей за ўсё салодкае штосьці, і ў школу б не пайшлі б. Мы робім многія выбары за дзяцей, якія ім служаць потым, калі дзеці становяцца дарослымі. І гэты выбар хросту па веры бацькоў, родных і хросных, мае служыць потым гэтым дзецям. Тым больш, што калі захочуць, заўсёды могуць адкінуць тое, што ім гаварылі. Але трэба ім даць дапамагчы, даць магчымасць зрабіць правільны выбар у жыцці. І тут мы падыходзім да трэцяй справы, звязанай з хростам. Ласка хросту даецца нам, каб мы маглі быць збаўлены. Але збаўленне не даецца нам аўтаматычна і раз назаўсёды. Гэты выбар мы не робім тут пры жыцці. Пакуль жывём пастаянна, запрошаны выбіраць тое, што прывядзе нас да збаўлення. І калі б не прыходзілі б рэгулярна да касцёлу, не было б рэгулярнай малітвы, разважання над Божым Словам, над сваімі ўчынкамі, выпрабаванне свайго сэрца, свайго сумлення, то б пакінулі б Бога, бо Бог не дзейнічае у адносінах з людзьмі магічна. Вось табе чароўная палачка, таблетка, хрост твой, і ты ўжо ўсё, стаў адзін раз і назаўсёды іншым. Не, гэта і твой дар, і тваё заданне быць увесь час, старацца быць блізкім да Бога. Это наш дар і нашае заданне. Калі засвойваем нейкі прадмет, засвойвалі ў школе, ва ўніверсітэце, каледжу, якой-небудзь навучальнай установе, альбо цяпер хацелі б чамусьці навучыцца. Не можам прачытаць штосьці і запомніць гэта адзін раз назаўсёды і добра гэта ведаць. Калі якую-небудзь інфармацыю не аднаўляем рэгулярна, то пра яе забываем. І тое самае з нашым духоўным жыццём. Варта вось гэты дар хросту заўсёды у нашым жыцці аднаўляць, каб гэты дар хросту прыносіў багаты плён. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Всемогутна, Створителя неба і землі, всяго бачнага і небачнага, і в адзінага Пана Єсуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжана перед усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якого ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збавлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святого, з Девы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў за
замучены и похованы, и на третий день воскрес поводле Писания, и взышел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Анна и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророків. Веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Да Єсуса Христа, нашого Збавця, який з'являється світлом світу, з довіром узнесем наші молитви. Молимся за Христовий костел, каб праз хрост Ён нараджаў новых дзяцей для жыцця ў ласцы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за бацькоў, якія жадаюць пахрысціць сваіх дзяцей, каб разумелі адказнае за іх рэлігійнае выхаванне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении и здоровье для Миколая у день нараджэння, а таксама для Валянціны. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Падчас гэтай святой імшы давяраем доброму Богу нашых памерлых, Еву ў другую гадавіну пасля смерці, усіх памерлых сям'і Янкоўскіх, Браніславу і ўсіх памерлых сям'і Дубіцкіх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут сабраны, каб мы былі ўдзячныя Богу за ласкі, атрыманыя падчас святога хросту. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Выслухай, Божа, нашыя малітвы і ўчыні, каб адораныя Тваімі ласкамі мы заўсёды трывалі ў еднасці з Табою. Праз Хрыста, Пана нашага. Аминь. Народився Ісус Христос, ясіках малих. Хвала Богу на вишенях, супокой земли. Глорія, глорія, in excelsis Deo. Глорія, глорія, in excelsis Deo. У печори воли послік кличать перед ним. О Створителя познали у дитятку тим. Глорія, глорія, in excelsis Deo. Глорія, глорія, in excelsis Deo. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог Отец усемагутны. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Боже наш Ойче, прыmi гэтыя дары, якія прыносім на ушанаванне аб'яўлення Твайго мілаванага Сына. З ласкі Тваёй няхай пераменяцца яны ў ахвяру Хрыста, які пажадаў змыць грахі свету, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Аминь. Пан з вамі, І з Духом у Твоїм гору серце, узносим їх до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты ў цудоўных знаках на Ярдане
аб'явіў нам таямніцу новага хросту. Твой голас прагучаў з неба, каб мы паверылі, што Тваё слово прабывае сярод людзей. Духам Святым, які зышоў у выглядзе галубкі, Ты намасціў Хрыста, Твайго слугу, алеем радасці, і паслаў яго абвяшчаць добрую вестку убогім. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усімагутны, неба і зямля, полная хвалы Тваёй, Осанна на вышынях, благословленный той, хто приходить у ім'я Пана, Осанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Повешаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юсафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амен. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя,
осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наše, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. У Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім, супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі наše, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Аминь. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную.
Помолимся. Милосердно, Отче, подмацованные святыми дарами, покорно Тебе просим, как верно слухаючи Твоего Сына, мы заслужили называться детьми Божьими и сапраўды были ими. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Душпастерские объявы. 17 студеня, пятница, успомин святого Антонія Абата. Заўтра свята Хросту Пана. У гэты дзень члены ружы слугі Божага айца Фабіяна правядуць ружанцовае набажэнства, якое распачынаецца ў 10:00. Заўтра таксама гадавіна смерці нашага слугі Божага айца Фабіяна Малішоўскага. Ён памёр у 1644 годзе 12 студзеня, дзень нараджэння для неба яго. Поэтому для нас гэта такі асаблівы дзень. Падчас імшы мы занясём адновіць таксама ружа слугі Божага айца Фабіяна адновіць свае абяцанні. На заканчэнні ранішняй імшы нашыя таксама юныя акцёры прадставяць вашай увазе батлейку. Пасля яе адбудзецца падвядзенне вынікаў конкурсу малюнкаў «Чакаю цябе, добры Божа». Запрашаем усіх, асабліва дзяцей, на каляднае мерапрыемства, падрыхтавана нашымі юнымі талентамі. Напэўна, не пашкадуеце. Заўтра такая сцэна будзе з Божага нараджэння. Я запрашаю усіх. І нехай Боженька благаслаўляе нашых акцёраў. Мы паглядзім, як яны таксама абяцалі прыехаць з Фаніполя, тоже паказаць батлейку, але не на будучую праз тыдзень. Тоже запрашаю, такія дні. Говорит, поколядовать придем. Хорошо, говорю, вы к нам, мы к вам. Это разницы нету, да, поколядуем взаимно. Поэтому запрашаю поглядеть. У нас святая мша у Столбцах у понедельник у 18, а у уторок у 9, середа и четверг 9:18, пятницу 9 и у 9 і у суботу 9:19. Можна яшчэ пацікавіцца на аб'явах, але на дошцы аб'ява таксама на чаце нашым, калі ёсць святая мша, хто мае магчымасць і ахоту прыйсці на працягу будняга дня. У нядзелю, як заўсёды. Не забываем пра заняткі па падрыхтоўцы да сакраменту канфірмацыю. Дзякую ксяндзу Кірылу, што стараецца весці далей гэтыя заняткі. Недавно мы удзельнічалі в такой конференции у Национальной библиотеке. Там как раз был ксёндз біскуп Андрей Зноска, які будзе біжмаваць другога. Мы его так уже настроили, он так троху боится, говорит, першы раз буду біжмаваць. Говорю, то Духа Святого много сидит, тады першы раз, там много, уже на потом не хапае. А так, то много будет. Поэтому вось так для яго такая. У нас тут калісьці біскупаў з агнём не сышчаш было, і ввогуле не было. А сёння хоць спатыкацца можна на іх ходзячы. Их так много у нашай адной дыяцэзіі, аж 4 ёсць, поэтому ёсць каго запрашаць, дзякаваць Богу. Дзякую за ахвяраванні на нашай працы ў касцёле і ў капліцы. Буду удзячны, нам трэба разлічыцца, вось тут зрабілі яшчэ вось на жалезную такую брамку для міністрантаў баляцкі, так, щоб яны не паўпадалі туды. А то я заўсёды хвалююся, каб крэсла туды не пасунулася. Але гэта для прыгажосці, так жартую, наши міністранты добрыя. Вось, трэба будзе заплаціць, трэба трошачкі сабраць будзе грошай, я буду вельмі удзячны. Гэта недорага, это не то, што гэтыя чуть не залатыя выйшлі, гэтыя дзешавейшыя, трэба каля 2000 сабраць на гэтыя баляскі. З гэтай стараны і з той стараны яны ўжо зробленыя, мы замацуем, пакрасім. І ўжо будзе тут прэзбітэрыум у нас добра зроблены, там можна далей працаваць. Буду вельмі удзячны за ваши ахвяраванні, калі ласка, можна ў кіоск
як заўсёды мы гаворым на будову касцёла. Таксама у ларку ёсць малітоўнік «Ойче наш», першы нумар часопіса «Дыялог». Пастырскія наведванні на наступным тыдні. Ксёндз Кірыл будзе працягваць наведванні кватэр па вуліцы цэнтральнай горада. Я хацеў бы пабываць у Слабадзе і Задгор'і. На пачатку таксама мікрараён паўночны северны. Это дзе? Это тут? Это там? Это там. А, там, все понятно. Ну, ясно. Это новый там за асфальтом. Ну, хорошо. А что-то мне попуталось, я думал, тут. Так, перед наведваннем вам будут телефоновать. Кто хочет присвятить сям'ю Найсвятейшему сердцу Иисуса, прошу попередить подчас телефонного звонка. То есть, як звонять, мы говорим, что мы вось хочем присвятить нашу сям'ю Найсвятейшему сердцу Иисуса. Тогда ксёндз адпаведна бярэ з сабою адпаведныя молитвы, але павінна быць уся сям'я максимально ў зборы. То есть, если хтосьці там где-то вучыцца, ці где-то працуе вельмі далёка, як не даедзе, але калі ён знаходзіцца ў Стоўбцах, то прошу bardzo все у Стоўбцах павінны быць сабрацца. То есть, это что значит семья? Вот живе семья тут, постоянно живе там, муж, жонка. Дети уже повырастали, мают свои квартиры. Это уже у них свои квартиры. Семья считается только это муж и жонка. То есть те, кто живут в этом месте разом. Коли могут запросить своих детей, это самое, прийти, але могут пропоновать детям, как у их у квартиры так само было присвячение их детей, семьи, непосредственно семьи. Ось, я думаю, зразумели так, что если живут тут, то значит постарайтесь быть усе у одном месте. Як десь хтось живе другий там со своей семьей, значит он будет со своей семьей. Вось это такие объявы, коротко такие объявы. Я вельмі вдячний вам за працу там, тим, хто приходить часами помогать нам еще. Мы там что-нибудь робим на наших раскопках, много не робим, але там певные працы ведем. Ведем на этих раскопках, стараемся, будем вести потроху, покуль погода дозволяє, что-то будем подстроивать. Ведаете, так вельми тяжко, потому что погода вельми дренная, але от разбурения, вот это то, что выкопали, будем стараться заховать. Вот это такие коротко объявы. Зараз примите Божие благословение. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить и стероже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите у супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михалия, И разжи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пастор злого духа, покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесное, Отцею Божию, кинь у пекла сатану и інших злих духов, які на згубу душов снують по світі. Аминь. Помилуй наш чудотворца, стал вечный оборонца, наш избавление покажи, край наш от лиха бережи.
Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія побожним євангельським життям і адданим служенням поширали сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твоего святого, обвящаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменты. А дары ласки й хвали алтара слугу Твоего айца Фабіяна, заступника Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Христа, Пана нашага. Амин. Amen. Чому ж сьогодня ночка одніє, і як от сонця неба ясніє? Христос, Христос нам народився, Божим світлом грішний світ озарився. Христос, Христос нам народився, Божим світлом грішний світ озарився. Чому ж сьогодні з неба аньоли людей збирають гімном веселим?